Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з вядомымі людзьмі краіны. Вітаю, сябры. Гісторыя – гэта складаная рэч, але чалавечая памяць павінна заставацца. Менавіта гэтаму служыць мемарыяльная архітэктура. Так лічыць мой сённяшні госць, мой суразмоўца, даўні таварыш і сябар, дэкан архітэктурнага факультэта БНТУ Армен Сардараў. Вітаю вас, Армен Сергеевич. Дзякуй вялікае, дзякуй за сустрэчу, за запрашэнне, заўсёды прыемна вас убачыць. Армен Сардараў, доктар архітэктуры, прафесар. Нарадзіўся ў Адэсе і перш чым пераехаць у Беларусь, шмат павандраваў па Савецкім Саюзе разам з бацькамі. У 1960-х сям'я апынулася ў Мінску, дзе Армен Сардараў з залатым медалём скончыў 42-ю сярэднюю школу. Пасля вучыўся ў Беларускім політэхнічным інстытуце і аспірантуры пры ім. У 1974 годзе абараніў кандыдацкую, а пасля і доктарскую дысертацыі. З 2005 года дэкан архітэктурнага факультэта Беларускага нацыянальнага тэхнічнага універсітэта. Падрыхтаваў больш за 150 навуковых прац і публікацый, кніг і манаграфій. Аўтар шэрагу архітэктурных праектаў, у тым ліку бульвара па вуліцы Леніна і нулявога кіламетра пачатак дарог на Кастрычніцкай плошчы ў Мінску, пуцеправадаў у сталіцы, Магілёве, Гомелі і Оршы. Займаўся афармленнем мемарыяльных зон на малых радзімах Янкі Купалы і Якуба Коласа. Узнагароджаны ордэнам Пашаны, медалём Францыска Скарыны і многімі іншымі ганаровымі знакамі і граматамі. Армен Сергеевич, ну вось у нас з вами па жыцці шмат агульнага і цікавага. Па-першае, вы былі архітэктарам моста на маёй радзіме у Полацку, Новаполацку. Гэта лёс, безумоўна. Мы напісалі разам кніжку. Да. Мы разам уваходзім у таварыства Беларусь-Арменія. Калі ты робіш які-небудзь цікавы аб'ект, заўсёды трэба думаць пра асяродак, дзе ён будзе знаходзіцца, пра людзей, якія тут будуць жыць і працаваць. Вось архітэктар глядзіць, куды пабудаваць гэты дом, дзе размясціць, як размясціць гэты мост. Вот што з'яўляецца асяроддзем і як у гэта асяроддзе умантаваць аб'ект. Калі дазволіце, я ўсё ж пачну з Полацка. Калі я пачаў займацца архітэктурай дарог беларускіх, гісторыяй беларускіх дарог, безумоўна, я звярнуў увагу на путь з Варагвы ў рэкі. Гэта важнейшы камунікацыйны путь старажытнасці. Ён паўплываў на дзяржаўнасць, гэта, безумоўна, крыніца дзяржаўнасці нашай Полацк, і ён паўплываў на духоўнасць, бо вы ведаеце, што хрысціянства прыйшло таксама тут. І, безумоўна, калі я у першы раз там быў, я любаваўся Сафіяй, безумоўна. Глядзеў на эту двіну, вось наш путь. Ну і так лёс і далейшы мой склаўся, што я працаваў там. Вось вы нагадалі пра мост, но это ж не толькі мост. Толькі 3 года таму назад мы адкрылі такой мемарыяльны тоже знак Полацк калыска беларускай дзяржаўнасці разам з Уладзімірам Пыпінам каля Сафійскага якраз сабора. Безумоўна, гэта дзіўнае месца, гэта месца, якое для нас усіх мае нейкі вялікі сэнс. Гэта гістарычнае месца. Таму эти растральныя калоны там з'явілись пры уездзе ў Новаполацк, паміж Полацкам, Новаполацкам. І таксама, безумоўна, гэта была вельмі важная справа впісаць узбярэжжа гэтай двіны і гістарычную тэрыторыю Сафійкі, гэту калыску. Помнік Максіму Танку ў Мядзелі, мемарыялы ў Купалаўскай Вязанцы, у Мікалаеўшчыны. Вось вы так зацікавіліся, у вас кніга з Адамам Мальдзесам, вы зацікавіліся і прыйшлі да культуры беларускай, нарадзіўшыся ў Адэсе, бацька вайсковец, армянін, маці з Расіі, наколькі я ведаю, з Пскоўшчыны, так? Да, безумоўна, бацька ёсць. Бацька не толькі з Арменіі, з таго самого Карабаха.
Увесь свет зараз ведае пра Карабах. У перакладзе гэта чорны сад. Ён зноў стаў чорным садам, і калісьці ён з'ехаў адтуль. Ну, а маці моя, вось ёсць такое ў старажытнасці паняцце крывічане. Ну да. Былі полацкія крывічане, да. смаленскі і псковскі. Ну, гэта ўжо такой навуковы падыход. А маці якраз, 50 кіламетраў ад сучаснай мяжы беларускай. Горад Таропец. І гэты горад калісьці меў назву Крывітеск. То есть гэта была сталіца Крывіч. Я лічу себе з гэтага боку беларусам. Беларусь для мяне гэта радзіма чалавечая, духовная, а Арменія, гэта вы ведаеце гісторыю, што это гістарычны край, таксама ён вялікі ўплыв на развіццё архітэктуры свету. Вось есть тэорія, што уся хрысціянская архітэктура прыйшла са старажытных Сіріі і Арменіі, бо гэта былі цэнтры першыя. Потым яно перайшло ў раманскую архітэктуру Еўропы, потом гатычную архітэктуру і в рускую архітэктуру, вось в эту купольную. І калі першы раз я убачыў гродненскую каложу, С армянскім нечым так. з візантійскім, безумоўна, а яшчэ раней з армянскімі вось помнікамі. Вось гэта вельмі важна. Вот такой камунікацыйны абмен людзьмі, ідэямі, абмен культур. Уже в такім сталым узросце пабываў і в Карабахе, поставіў там помнік з скульптарам беларускім, з фінскім, бацькі у яго школе. Ну і таксама шукал вось сваіх продкаў над магілле які-небудзь у Таропцы, але ж не адбылось. Трагічны лёс у той землі і ў гэтай. Вы разам, калі з Мальдзесам пісалі кніжку, вы сказалі такую, для некаторых спрэчную рэч, што не ўсе помнікі трэба аднаўляць. Гэта вельмі складанае пытанне і навуковае, і грамадскае. Людзі заўсёды хацяць бачыць нешта такое. Вось я да аднаго звярнуўся, а чаму-то каб калярово было. Прыгожа каб было. Прыгожа, вабіла вока. Но аўтэнтыка, сапраўдная традыцыя – гэта тое, што мы бачым і адчуваем гэты гістарычны перыяд, гэтай часы. Не было акрылавых красак тады такіх. 2 гады таму я был у Парыжы. У Парыжы там я не на ўзбярэжжа не езджу, не гуляю там по рэстаранам, а заўсёды архітэктуру вывучаю. Безумоўна, паехал у Версаль. Там цудоўны палац і музей цудоў. Што я бачу? Малявалі таксама, пазалацілі так, што блісціць, французы. Французскі густ – это такой уже тэрмін. Нема густу. Таксама прыйшоў рынок, прыйшла масавая культура да ўсіх, да ўсяго света. Тут яшчэ, на мой погляд, ёсць псіхалагічны момант. Як тыя старажытныя майстры думалі, чым яны жылі, вельмі цяжка, аднаўляючы, стаць у той час і зразумець задуму, аўтэнтычна зрабіць так, як рабіў той вялікі майстар. Што стварае сапраўднае, стабільнае, накіраванае ў будучыню грамадства? Таксама традыцыі, калі яны ёсць. І мы адмаўляцца ад іх не павінны. Ні ад савецкага мінулага, ні ад царскага мінулага, ні ад Вялікага княства літоўскага, ні ад Рэчы Паспалітай. Гэта наша мінулае. Так само і ў архітэктуры, таму што архітэктар заўсёды мысліць архітэктурнымі вобразамі. Яны павінны быць такімі, якімі яны былі, якія бачылі ў той час людзі, як выпрацоўвалі гэтыя майстры цудоўныя.
а не з нашага ось погляду, як мы от зараз. Гэта вельмі важна. Я хочу звярнуцца вот да гэтай кніжкі «Маці зямля». Я памятаю вашу ініцыятыву, што вы мне паказалі здымкі, і вы прапанавалі напісаць вершы. І вот нарадзілася кніжка, якая выйшла ў выдавецтве «Пачатковая школа». Тады Наталя Ваніна была дырэктарам гэтага выдавецтва светлай памяці. Выйшла кніжка «Маці зямля», дзе змешчаны вашы фотаздымкі, вельмі арыгінальныя. Не тое, што вот вы архітэктар, а тут нечакана вы не будынкі фотаграфавалі, а зямлю фотаграфавалі. Я пачаў фатаграфировать як архітэктар, безумоўна, як студэнт яшчэ, наведваючы нейкія там мясціны цудоўныя. Это цікавіла, безумоўна, хацелася захаваць гэта. Я прапанаваў, каб у этой кніге былі не толькі мои фотаздымкі, но і, безумоўна, вашы вершы, таму што гэта стварае эмацыянальны нейкі вось такой погляд на нашу краіну, на нашу прыроду. Мне хацелася б, вот, каб вы адказалі на пытанне нашай апытанкі, прадоўжыце, конечно, такую фразу «Беларусь гэта». Беларусь гэта ціхая, сціплая, цудоўная краіна, моя радзіма. І вось 3 якіх месца вы паездзілі па Беларусі, вось вы бы выбралі, каб параіць нашим тэлегледачам, дзе абавязкова трэба пабываць? Ну, на мой погляд, гэта 3 ўзроўня ёсць. Першая аснова гэта прырода. Гэта Бярэзінскі запаведнік. Там ёсць вот тое самае балота цудоўнае, якому мільёны лет. Ну, пастойце, пабачце гэта цуд. Гісторыя ўсё ж такі лепей за ўсё гэта не свежмір. Ну і на трэцяе ўжо сталіца, ўжо трэба і сучасная пабачыць і. Ну вот калі пафантазіраваць крыху, з кім вы з выбітных гістарычных асоб Беларусі вы б, калі была такая магчымасць, хацелі б сустрэцца і вот Ну, вялікі ўплыў на мяне, безумоўна, гэта беларуская літаратура. З маладых гадоў і Колас і Купала для мяне і зараз нешта такое святое, на мой погляд. Я шлях, якому век нема спакою, ні ў чорны дзень, ні ў месячную ноч. Ну, а з 20-го стагоддзя і напрыканцы вось майго юнацтва, моладзі, безумоўна, з Васілём Быкавым. Ну, раз мы заговорили про літаратуру, наступнае пытанне, вот каго вы зараз читаете, каго б вы параілі пачытаць? Ну, я читаю заўсёды, вы, наверное, здзівіцесь вельмі, Наум Яковлевичу. Вось я звярнуўся зноў да, прабачце, Апулея, метамарфозы читаю. Вось там такі Рым у такія часы, такая, можа, не зусім сур'ёзная, але ж яна сур'ёзная, яна вось псіхалогію тых часов. Зараз мне падарылі цудоўную навуковую кнігу, я таксама читаю, гэта пра Іран, пра Персію, адна з маіх кніг, пра іранскую, персідскую архітэктуру, італьянская кніга. Ну і, безумоўна, паэзія заўсёды на начным маім століку, таксама я звяртаюсь і да вершаў Гальпяровіча, і Дранько Майсюка, гэта таксама. Ну, дзякуй. Дзякуй. Вот і апошняе пытанне. Пытанне, што для вас родная мова? На мой погляд, мова – гэта вялікая частка душы чалавека. Дзякуй вялікі, Армен Сергеевич. Нема за што. Я віншую вас нядаўняй узнагародай. Гэта вельмі прыемна. Таксама віншую я вас. Дзякуй. Ну, новых вам прац, новых кніг, добрых сустрэч і цікавых поспехаў. Я нагадаю нашым тэлегледачам, што сённяшнім маім госцем быў дэкан архітэктурнага факультэта БНТУ, вядомы беларускі архітэктар Армен Сардараў. Усяго найлепшага, да сустрэчы.
Дякую.